Каманда народнага рэпарцёра выказвае вялікую падзяку камандзе Белпол за інфармацыйную падтрымку. Памятаеце фільм Балабанова пра уродаў і людзей? Так склалася ў маім жыцці, што ў пэўны момант, магчыма, пазнавата, пасля 40 я зразумеў, што адсотак уродаў у нашым грамадстве значна большы, чым падаецца. Я зразумеў, што уроды паўсюль, яны вельмі розныя, громкія, ціхія, тупыя, разумныя. І значную частку гэтых уродаў вызначае іх прыналежнасць да дзяржаўнай службы. І тут яны дзеляцца на тых, хто служыць злачыннаму рэжыму лукашэнцы ў кашулях і краваце, і на тых, каго аб'ядноўвае мундзір, пагоны, званні і зброя. І гэта самая небяспечная суполка, самая страшная, самая безлітасная і безгаловая. Як блогер я займаюся імі даўно і вельмі добра іх ведаю. І знаю, што менавіта праз іх, праз так званых сілавікоў, на жаль, расце колькасць уродаў звычайных. Тых, якія ў тым ліку праходзяць праз турмы, ЛТП і выходзяць адтуль перапуджанымі да самай смерці. І да канца свайго жыцця яны трасуцца і даносяць на іншых, галасуюць за злачынцу Лукашэнку і нікому ні на што не скардзяцца, даже на дрэнную працу ЖКГ. Таму што ў турме уроды ў мундзірах вельмі добра апрацавалі іх і вельмі добра патлумачылі, што чалавек ніхто, што ўлада уродаў зробіць з ім усё, што заўгодна, і ўладзе уродаў, канкрэтным выканаўцам, нічога за гэта не будзе. Не буду хадзіць далёка за прыкладам. У канцлагеры і пасля яго я ўсё гэта вельмі добра да канца, дашчэнту зразумеў. Канцлагеры на Беларусі менавіта для таго і існуюць, каб з грамадзян дапрацоўваць годны для сістэмы Лукашэнка чалавечы матэрыял. Умоўна кажучы, канцлагеры існуюць у тым ліку для таго, каб падламваць тых, хто верыць у сябе. І на хвіліначку, тут я ні ў коім разе не маю пад увагай палітычных. Уроды ў мундзірах узніклі не ў 2020 годзе, а даўно, яшчэ ў той час, калі Беларусь уваходзіла ў састав СССР. Ось паглядзіце на здзеньце, які мілы чалавек. Я бы адзначыў, ось так ось чыста вонкава, што ён, хутчэй за ўсё, мае інтэлект, ён мае спагадлівасць, чулівасць да бліжняга. Ну і ведаеце, я там не спецфізіагномік, так? Гномік. А я вось бачу, мне падаецца, што яго такія высакародныя рысы аблічча, такі сумленны, адкрыты твар. А насамрэч аблічча яго падманліва. І ў звычайным жыцці уроды вельмі падобны на нармальных, прыстойных людзей. Но часам гэта не проста вызначыць адразу разабрацца, урод ён ці не. Многія з уродаў умеюць таленавіта прыкідвацца нармальнымі людзьмі. Для лукашэнкаўскага зазеркалья, для такой краіны, як наша, гэта цалкам, прабачце мяне, хоць гэта не нармальна, но нармальна. Уроды у кашулях з краватамі ці ў мундзірах, яны імкнуцца быць падобнымі ў вачах іншых на прыстойных людзей і прыкідваюцца з усіх сіл. Гэта
Один з самых жорсткіх, безлітасных лукашэнкаўскіх паплечнікаў, адданы ягоны служка, закончаны садыст Дзяніс Толсцянкоў, начальнік турмы нумар 4 горада Гомля, так, жаночай турмы, сумна вядомай жаночай турмы. Там ён стварае невыносныя ўмовы для жанчын, якія трапілі ў яго канцлагер праз пратэсты 20-го года. Толстянкоў гэта верны цэрбер рэжыму, прыроджаны садыст, псіхапат і хам, які дужа любіў здзекавацца з палітзняволеных жанчын і называў нас не іначай, як ворагі народу і злачынцы. Ён мне сказаў, што вось такія, як ты, калісьці палілі хатынь пад вашым бел-чырвона-белым сцягам. Аднойчы ён мне даў 10 сутак штрафнога ізалятару за тое, што я выгукнула «Жыве Беларусь». Я тады адбывала тэрмін у ПКТ, прыйшоў Толстянкоў з усёй сваёй світай і ўсё, нейкі там перформанс, імкнуўся зладзіць і высмейваў мяне і так далей, і так далей, на што я пасля сказала, дакладней запыталася, а вы што, супраць, каб Беларусь жыла? Ну, вядома, адказу нармальнага я не атрымала, таму што гэтыя людзі, яны здольныя толькі нападаць. Больш нічога яны не ўмеюць. Толькі што не паліць палітвязанак у пячах. Да і то толькі таму, што пячэй там нет. Но я не магу сабе ўявіць, як нармальнаму мужику можна згадзіцца працаваць у такім месцы. Беларуская турма – это наогул месца бязмежнага гора, акіяна страха, чалавечых пакут і адчаю, а жаночая турма – гэта ў 100, у 1000 разоў горай. Якім трэба быць хворым вылюдкам, перакрутам, каб пагадзіцца там працаваць усё сваё свядомае жыццё? У беларускім грамадстве дагэтуль існуе стэрэатып, што за кратамі сядзяць сапраўдныя злачынцы. Ну, акрамя палітычных, палітычныя-то не. Але гэта не так. Так, там ёсць сапраўдныя крымінальнікі, рэальныя, сядзяць яны часцяком, як правіла, у турмах і за цяжкія злачынства. Але ў зонах, а зона, я падкрэсліваю, гэта не турма, у зонах сядзіць большасць беларусаў. Так вось, у зонах сапраўдных крымінальнікаў вельмі мала. Адзін сядзіць пад крышай на ПКТ, як было, ну, напрыклад, пры мне у ПК-3, і некалькі выпадковых там п'яных ці там вар'яцкіх забойц. Там вось да сих пор мусіць сядзіць дагэтуль хлопец, які даўным-даўно збег з войска з аўтаматам. Праз тое, што яго дзяўчына яго не дачакалася, ён прыбежаў да яе на свадьбу, ну і учыніў там масакру. Сидзіць ён ціха, прыбіты чалавек, я нават не ведаю, што ён будзе рабіць, калі выйдзе. Гэта будзе такі планктон для мусароў. Ён будзе бухаць, яны будуць наём рабіць сваю статыстыку, як яны змагаюцца са злачынствамі. Ну а потым ён дзе-небудзь ціха памрэ ад адчаю. На зонах, згодна маім уяўленням, згодна той працы, якую я там правадзіў падчас сваёй адсідкі, я магу з упэўненасцю сказаць, што на зоне сядзіць вялікі адсотак людзей, віна якіх не даказана ў судзе. То бок, гэта значыць, што калі віна не даказана ў судзе, іх не павінна быць у няволі. Я думаю, такіх там адсоткаў 30. А праца адміністрацыі канцлагероў, праца уродаў у мундзірах заключаецца яшчэ і ў тым, каб пераканаць зняволенага прызнаць сваю віну і тым самым зняць віну за незаконнае рашэнне суддзяў. Гулагаўская практыка. Галоўнае, каб чалавек прызнаў віну. Пофіг, што ён там агаворыць сябе, пофіг там, якія чыннікі на гэта паўплывалі. І калі вязень гэтага не робіць, ну на яго могуць ціснуць, яго могуць пазбаўляць кантактаў з блізкімі, тэлефонных размоў,
спатканняў, могуць забіраць у яго пасылкі, перадачы, не пускаць у краму і у крайнім такім выпадку катаць па шызо. Это калі ўжо такі прынцыповы момант для мусароў. Чалавек, якому далі, напрыклад, дзесятку, ён разумее, што гэты тэрмін яму далі без усялякай віны, без доказаў, але па факце ён за кратамі, ён бессілен, ён нічога не можа зрабіць. А над ім яшчэ здзёкваецца адміністрацыя, пазбаўляе паложанага. І ў нейкі момант шмат хто зміраецца з беспредзелам, падпісвае, прызнае сваю віну і атрымоўвае сваё паложанае. Бо не кожны гатоў, як, напрыклад, Аляксандр Кабанаў, узяць і памерці за свае прынцыпы. Але я ж кажу не пра герояў, а пра звычайных зэкаў, пра звычайных беларусаў, беларусікаў, пра зэкаў, пра якіх ніхто ніколі нічога не даведаецца. Як яны пакутавалі, як яны перажывалі, як яны памалу ператвараліся ў бязропатную масу зламаных людзей. Яны ўжо не грамадзяне, сапраўды яны маса. Яны таксама ўроды, толькі крышачку іншага ўзроўню. Гэта дзяржаўная палітыка аграфюрэра, клубня. Уроды ператвараюць ва ўродаў звычайных грамадзян. Ёсць яшчэ адна вялікая частка зэкаў, тых, каго пасадзілі з перабольшваннем віны. Чалавек зрабіў злачынства, напрыклад, па першай частцы якога-небудзь артыкула. І там пакаранне, штраф, ці можа які гадок ці два няволі. А ўроды следчыя перадаюць у пракуратуру абвінавачванні па цяжкай трэцяй частцы, напрыклад. А там 7 год ці 10. Чалавек у СІЗА весела сядзіць, ён-то ведае, што ён не рабіў таго, у чым яго вінаваціць. Ён упэўнены, што больш года зняволення яму не дадуць, вот жа, ёсць жа кодекс. А калі ён вяртаецца пасля суда, галава яго хістаецца, ён ледзь не плача і кажа: «Дзесятка». Ён з адвакатам піша і апеляшку, і піша этаму сукалі, мудаку, этаму стараму безвынікова. І ён едзе на зону. А потым ён выходзе праз 10 год. І віну прызнаў, і там, можа, казлом зрабіўся, і запэцкаўся, перапэцкаўся экзістэнцыяльным гаўнішчам. Гатовы ўрод. А сядаў прыстойным чалавекам. І працягвае так жыць, працягвае ўжо пасля турмы быць казлом мусарскім. Дзяніс працуе ў ІК-4 з 2003 года. То бок ён туды прыйшоў, калі меў усяго 26 год. І там ён сустрэў сваю прыгажуню жанку. Уявіце, малады, прыгожы Дзяніска, на той момант чысты, незапэцканы крывёю пакутамі вязняў, сустракае ў юдалі жалобы і пакут кахання ўсяго свайго жыцця Тацяну, якая таксама, мусіць, была адносна цнотнай у плане гвалта да зняволеных жанчын. І яны разам ідуць па жыццю, удасканальвае прафесійныя якасці, садысцкія схільнасці. Муж расце, дарастае ў 17-м годзе да замначальніка калоніі, потом становіцца хазяйкай. Вось хіба хто, гледзячы на гэтую фотку, скажа, што з ёй нешта не то? Якая садыстка? Паглядзіце ж, прыўкрасная кабета, узорная маці, які мілы твар, але знешнасць падманліва. На ПК-3 у спецаддзеле была такая блядзіна па прозвішчу Баландзіна.
Дык вось, гэтая сука выглядала як звычайны чалавек, але яна не выпускала з калоніі скаргі зняволеных. Ну, маі так дакладна, ні адной не выпусціла. Ну, тут яна так сабе выглядае, пры мне яна была лепей. Але ў Тацяны куды больш паўнамоцтваў і доступаў да цел і душаў сваіх ахвяр. Я пра тое, што яна значна страшней працаўніка спецаддзела. Я вельмі прашу тых, хто ведае Тацяну асабіста, хто сутыкаўся з ёй за кратамі, калі зможаце. Вядома, я ведаю, вам можа быць цяжка пасля гэтых траўм напісаць тое, што было. Ну, напішыце ў каментах, прашу вас, пра дзеянні гэтай ганебнай парашкі, пра Дзяніску таксама пішыце. І яшчэ лепей даць мне інтэрв'ю. У любым выглядзе, у масы ці з адкрытым тварам, як заўгодна. Тое, што робяць вінтыкі сістэмы Лукашенка, чата Толстянковых, павінна быць вядома і агульнадаступна, каб у будучыні перадухіліць падобнае. Падпісвайцеся на мой тэлеграм-канал «Народны рэпарцёр», ну а фінансава мне можна дапамагчы на Патрыёне. Спасылкі ёсць у апісанні. Дзяніс Толстянкоў зрабіў Паліну Шарэнду першай жанчынай палізняволенай, якую утрэнцілі і ўжо не адзін раз па 411 артыкулу «Злоснае непадпарадкаванне адміністрацыі установы». І гэта вялікае пытанне да Дзяніса. Ну, каб вы разумелі, больш нідзе ў свеце няма такой садысцкай рэчы, як злоснае непадпарадкаванне. Таму што гэта цалкам штучная і ганебная херня. То бок, любога чалавека можна трымаць там без конца. Як паведамляе «Вясна», Толстянкоў закатал Паліну Шарэнду па шыза. За 4 месяцы ён закінуў яе туды 5 разоў. Любой, хто парушае гэты правілы, які ён сам придумаў фактычна, і записываюцца ў асабістыя ворагі. Ну, тое ж самае адбылося з маёй жонкай Палінай Шарэндай Панасюк. Ёсць яшчэ некалькі жанчын, якія проста кажуць, не спадабаліся яму па нейкім абставінам, які ішлі супраць плыні, які ішлі супраць сістэмы. І як бачыце, я ж не магу апеляваць да Танюхі. Ну, типа, Танюха ты паўплывае на мужа, ён урод. Таму што яны абое лукашэнкаўскія садысты, натхнёныя беспакаранасцю, якія думаюць, што і за гэта не прыйдзе адказнасць. Хто і яшчэ ведае, можа там Тацяна ў разы жудасней і безлітасней мужа. Маме Дзяніса распавесці, што яе сын здзёкваецца над жанчынамі, ну таксама не варыянт. Таму што Тамара Мікалаевна, ну, на мой погляд, і з'яўляецца першапрычынай падзення Дзяніса. Выйшла замуж за супермусара і на табе. Тамара Мікалаевна працавала ў бібліятэцы. Несла ў масы разумнае і добрае, у масы выхаванцаў выхаваўчай калоніі нумер 1 для непоўнагадовых, што на Віцьбе. Гэта калонія зараз не існуе, на яе месцы зараз канцлагер ПК-3. А вось муж Тамары Мікалаевны, бацька Дзяніса, палкоўнік унутранай службы Анатоль Толстянкоў, который давно ўжо смажыцца ў пекле, дзякуй Богу, быў там гаспадыняй, то бок начальнікам. Таксама перакрутак. Не дзіва, што сынок стаў садыстам і пайшоў па ягонаму ганебнаму шляху. Я не быў на малалеткі, але чуў шмат пра безлітаснасць у тых установах, пра безлітаснасць падлеткаў і пра безлітаснасць мусароў. Мне страшна ўявіць, колькі душ і цел падлеткаў паламаў гэты мярзотнік. І самае галоўнае, ён зламаў жыццё свайму Дзяніскі, выхаваўшы перакрутка, які дрочыць на камеры відэаназірання ў турэмных душавых, які здзёкваецца над нашымі беларускімі жанчынамі і думае, што застанецца беспакараным. Ты памыляешся, Дзяніс. Я вельмі прашу тых, хто ведае Анатоля Толстянкова асабіста, напішыце, калі ласка, у каментах пра яго і вашыя стасункі
якія адбываліся ў выхаваўчай калоніі нумар 1. Які ён быў, Анатоль? Ці моцна біў, ці наадварот быў хорошым мусарам? Я перапрошваю за... Магчыма, вам гэта непрыемна, но калі вы знойдзеце сілы, напішыце, калі ласка. Гомельская калонія – гэта самае цяжкое месца, у якім мне давялося пабываць за час знаходжання за кратамі. І калі коратка, то гэта проста катоўня. Усё зроблена, каб знішчыць у табе жанчыну, каб цалкам цябе падпарадкаваць. І метады выкарыстоўваліся самыя страшныя, самыя брудныя. Напрыклад, нам не давалі, калі вось я знаходзілася ў ШЗА, не давалі сродкі гігіены, якія патрэбныя для жанчыны у пэўныя дні. Прычым мае асабістыя вось з мяне здзекваліся і абразліва, даруйце, па адной пракладцы выдавалі ў камеру з нейкімі кпінамі, каментарамі. Але калі, напрыклад, не даваць расчоску, як мне не давалі ў ШЗА 30 сутак, і не выдаваць сродкі гігіены, калі ты не маеш магчымасці гарачай вады, каб гігіенічныя нейкія працэдуры зрабіць, гэта вельмі так павольна цябе забівае. І Толстянкоў атрымліваў ад гэтага вялікую асалоду, як і іншыя яго прыслужнікі. Сястра Дзяніса, таксама ў роту мундыры, служыць у следчым ізалятары нумар 2 горада Віцебска. Мусіць, сяброўка Баландзіной. Жартую. Муж яе, Міласердаў Юра, чыста мусарское прозвішча, лепей не прыдумаеш да беларускага мусара. Глаўбух ЛТП, нумар 9, падпалкоўнік унутранай службы. Для тых, хто думае, што ЛТП гэта медычная установа для хворых на алкаголь, падкрэсліў, што гэта асобны мусарскі падроздзел Лукашэнкі. Там няма лекараў, там адныя уроды і умовы ўтрымання горай, чым у турме. Але гэта асобная тэма для размовы і не сёння. Адзіны чалавек з гэтага мусарскога кубла, да якога можна, і я думаю, трэба звярнуцца, гэта дачка Аляксандра, Сашка. Ёй ужо 21 год, яна дарослая, і яна павінна ведаць пра сваіх бацькоў горкую праўду. Саша, твае папа і мама уроды. Яны ўсё сваё свядомае жыццё катуюць людзей, жанчын, такіх як ты, прыгожых, ласкавых, непаўторных, жадаючых быць любімымі і проста жыць. Твой тата здзекваецца над жанчынамі, над прыгожымі боскімі істотамі, якіх любяць іх муж'я і дзеткі, таму што твой тата урод. Вось што яму жадае одна из его ахвяр. Послухай. А еще хотелось бы ему передать, пусть его жена, особенно в женские дни, имеет возможность помыться только раз в неделю, да и то целым отрядом в 100 человек за 1 час в душе, где только 15 мест. Плюс еще время на одевание и раздевание. Очень хочется, чтобы его жена целый год ходила на работу дома и на инвентарные работы в одном и том же платье. Грязная, потная и вонючая. Не имея возможности помыться, а еще поменять и постирать платье, потому что тебе не выдали второго. Зачем оно тебе, ведь сидеть-то всего год. Хотелось бы, чтобы у нее никогда не было времени попить чая или написать письмо родным, потому что нужно бежать грести снег, выносить на горбу тонны, долбить лед или грести лужи, вымакивать их тряпкой или драить асфальт от птичьего дерьма. Желаю ей почувствовать, чтобы к вечеру у нее непроизвольно дрожали все мышцы от усталости. Руки и ноги становились ватными, и она не смогла залезть на 2-й ярус. Хочешь такую красивую тишотку? На ней написано «Колян, твой тата фашист». Пераходзь па ссылцы ў апісанні, там ёсць уся інфармейшн.
женщины, как мне показались, по крайней мере, в отношении меня, были гораздо хуже, ожесточеннее, чем мужчины. Мужчины относились вполне культурно, разговаривали культурно. Женщины там — это ужас. Их нельзя таковыми назвать ни по внешнему виду, ни по манере общения, ни... Ну, а им всем хочется пожелать: Бог вам судья, и суд над вами обязательно будет, и все преступные приказы, которые вы выполняете, вы за них понесете ответственность. Не сегодня, не завтра, но каждый из вас, кто виновен в том, что происходит сейчас за решеткой с политическими заключенными, каждый из вас понесет наказание. Мы вам это обещаем. Александра, зараз твой бацька пайшоў на падвышэнне. У лукашэнкаўскай сістэме каардынат гэта дадатковае пацверджанне таго, што ён вельмі нехарошы чалавек. У дэпартамент выканання пакаранняў на падвышэнне адпраўляюць самых безлітасных і беспрынцыповых, такіх як твой бацька. Цяпер, Александра, ты ўсё ведаеш. Калі маеш пытанні, пішы, я табе абавязкова адкажу. На ўсе пытанні, дарэчы, не толькі я. Табе адкажуць жанчыны, которых мучыў твой бацька і твая маці. Дай Бог табе перажыць гэтую праўду. Памятай, ты ні ў чым не вінавата. Дзеці за бацькоў не адказваюць. Калі я вызвалялася з калоніі, то Толстянкоў выклікаў мяне да сябе, літаральна там за дзень, за два, і сказаў, што ну, вось, сэнс такіх, як ты, выпускаць, ты ж усё роўна не перавыхавалася. Пасля дадаў, што вось, калі ты раптам захочаш мяне знайсці, каб звесці рахункі, май на ўвазе, што у мяне ёсць пісталет і страляю я вельмі добра. Я вельмі спадзяюся, што аднойчы я ўбачу гэтага чалавека і іншых карнікаў на лаве падсудных, таму што тое, што ён рабіў, яны ўсе рабілі, гэта не проста брыдка, гэта вялікія злачынствы. Ну а нам, шаноўнае спадарства, нічога не застаецца, як зламаць гэтую парушную сістэму. Таму заклікаю ўсіх данаціць на ЗСУ і полк Каліноўскага. Гэта дапаможа нашым танкам нарэшце прыехаць у Менск і кое з кім разабрацца. Дапамагайце палітзняволеным і іх сем'ям. Дапамагайце адно аднаму. Жыве Беларусь, слава Ўкраіне. Нех жыве Польска. Ён быў натхнёны і малады, іх незалічона было. Ён на плошчы вёў гарады з песняй, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму, плыў панад плошчаю дым. Ён спяваў: зруйнуем турму, яны спявалі за ім. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары.